Добрый день, дорогие сябры! Сегодня исполняется 139 год з дня народження Івана Домінікавіча Луцевіча, якого мы ведаем под псевдонімом Янка Купала. Псевдонім яго ўтвораны ад беларускай версіі імя Іван і назвы свята, на якое ён нарадзіўся – Купала. Згодна прыкметам, калі ў ноч на Івана Купала распускаецца кветка папаратніка, то чалавек, які яе знайшоў, здабудзе духоўны і матэрыяльны скарб. Луцевіч хацеў стаць для свайго народа гэткай шчаслівай кветкай і стаў. Стаў адным з выдатнейшых прадстаўнікоў свайго народа. Яго паэзія – гэта не толькі добрыя высокамастацкія творы, гэта своеасаблівая гісторыя жыцця беларускага народа, з яго норавам і звычкамі, з яго барацьбой і перамогай. Нездарма Янка Купала атрымаў званне народнага пісьменніка Беларусі. Сёння я хачу прачытаць вам верш Купалы, напісаны ў пачатку 20-го стагоддзя. Але ён такі сазвучны тым падзеям, што адбываецца ў нашай краіне зараз. Называецца верш «І прыйдзе». І прыйдзе новых пакаленняў на наша месца грамада. Судзіце суд, ці мы сумленна жыццё прайшлі, ці чарада зняваг мінулых нас не з'ела, пакінуўшы свой дым і чад, і мы па-даўняму нясмела жылі не ў лад і не ў папад. Ці аб свой гонар дбайна дбалі і дабравольна, без прынук, самі сабой не гандлявалі, не неслі ў петлі дум і рук. І ці пакінуць на памяць мы песен гэтакіх змаглі, з якіх бы можна было ўцяміць, што мы свабоднымі былі. А ўжо свой выдаць непадкупны аб нас гісторыя прысуд, калі аглядам гляне рупным і разбярэ, у чым справа тут. У сведкі запісы пакліча, паданне клікне ў час такі, і ўсё паліча, пераліча, а суд гісторыі цяжкі.